Псіхалагічная праца – гэта не пра хуткія вынікі. Гэта як маляваць карціну па нумарах. Спачатку бачыш толькі асобныя плямы. І часам цяжка зразумець, што з гэтага атрымаецца. Кавалачак за кавалачкам, дзень за днём. Ты запаўняеш пустыя месцы. Нават калі здаецца, што прагрэс амаль непрыкметны. Бывае, што хочацца кінуць. Бывае, што падаецца, нібы стаіш на месцы. Але калі працягваеш, з'яўляюцца першыя контуры. І ты бачыш, штосьці пачынае нараджацца. Так і з сабой. Працуючы мякка, без спеху, дазваляючы сабе памыляцца і зноў вяртацца, ты ствараеш нешта сапраўднае, сваю карціну, сваю гісторыю, без гонкі, у сваім тэмпе. І гэтага дастаткова.